Так, дзіўна. Зараз павінен быў з'явіцца, але гэта дзіўна працуе тады. Зараз гук з'явіўся. Добрый вечар, добрый вечар. Ну, вельмі дзіўная справа. Давайте-ка я яшчэ адну рэч вызначу. Ага. Так. Дзівосна. Дзівосна. Вітаю, вітаю. Зараз мы чым будзем займацца? У мяне зараз няма кампа, гэта можна пабачыць з назвы стрыма. У мяне няма камп'ютара, таму у нас не працуе ні галасаванне і няма спіса лідараў, як вы бачыце, няма гэтай плашачкі з катом. Вось, таму працягваем гуляць у тое, што 50 тысяч адправіць на катэткі. Ну, не спяшайся, не спяшайся. Рыхтуйце свае балы, ваши пункты канала, бо яны вам спатрэбяцца, яны у вас усё яшчэ могуць у вас трымацца, і калі ўключацца галасаванне, калі вернецца комп, то тады ўжо можна будзе на ўсё прагаласаваць, на ўсё што заўгодна, што вам пажадаецца. Вось. А мы сёння будзем займацца далей, мы будзем пагуляем трошкі ў Dead Cells, хто прапусціў гэтую гульню, вельмі файны роуглайт, у якім мы будзем змагацца з каралём, гэта наш самы галоўны вораг. Мы такая пачварка без цела. Зараз. Вось яна, вось так мы выглядаем. Прыгажун, так? Мы знаходзім нейкае новае цела, і з гэтага і пачынаецца наш забег. З гэтага жа і пачынаецца сама гульня. Хто мы такія? Мы самі дакладна не ведаем. Што ўвогуле ў каралеўстве ў гэтым адбываецца, нам таксама мы па кавалках збіраем гэтую інфармацыю. Але сама па сабе гульня гэта платформер, у якім мы змагаемся з ворагамі, абіраем шлях, абіраем сабе розную зброю і спрабуем перамагчы караля, які стаіць у самым канцы гэтага ўсяго. Ось. Дайце-ка тут. Гэта я яшчэ пакуль не выбег на свой забег. Гэта спрашчэнні розныя. Нам не падыдуць. Так. Нам трапіла зараз будзе флінт. Гэта вось такая штука. Гэта будзе нашай зброяй. Можна яшчэ вось так біцца. І давайте возьмем гэты шчыт. Пабеглі далей. Гульня на хуткае праходжанне. Яе можна праходзіць двумя спосабамі, і гульне падабаецца, як бы мы не рабілі любы варыянт. Напрыклад, ёсць варыянт, у якім я павінен як мага хутчэй прайсці. А ёсць варыянт, у якім я павінен як мага больш ворагаў забіць. І гульня будзе задаволена любымі варыянтамі, у яе ёсць розныя бонусы. Вельмі файна зроблена. Так, там урошкі забылі. У нас у взаимодзеяннях ёсць галоўная атака. Калі дакладней, у нас ёсць атака асноўнай зброяй, у нас ёсць перакат і атака дадатковай зброі. Пакуль што у нас на дадатковай зброі гэта шчыт. Паляпшэнне знайшлі. Дайце-ка мне момант, у мяне чатка не вельмі зручна знаходзіцца. Усё нармальна па балах будзе, бо зноў жа вы можете сабе набраць балаў зараз, наглядзець, і вы выкарыстаеце іх. Хутчэй за ўсё, верагоднасць ёсць такая, што будзе камп'ютар у чацвер. Ёсць пэўная верагоднасць, што ён ужо ў гэты момант прыедзе. Але не 100%. Ось. І ў чацвер атрымаецца прагаласаваць, і будзем гуляць у тое, што пераможа ў чацвер. Тады ў пятніцу. Калі атрымаецца. Есть невялічкая верагоднасць, што гэта ўсё не зладзіцца у выніку. Так, у нас ёсць тут сюжэтная нейкая рэч. Глядзіце, спасылачка на Hollow Knight. Сама гульня, сама па сабе. Зараз я гадзіннік тут унутры гульнявы, ён на паўзе, таму я магу тут пастаяць і паразважаць. Hollow... Пачакайце-ка. Hollow Knight, правильно? Я ж нічога не пераблытаў. Дык вось. У чым сама па сабе Dead Cells, яна вельмі любіць спасылачкі на любыя іншыя гульні. Тут ёсць і гэты самае і Цікадзёр Гордана Фрымена, тут ёсць пасылкі на... Гульня сама на сябе спасылаецца, на іншыя. Hollow Knight, по-моему, так. Hollow Knight гэта пра невялічкага гэтага, па тыпу платформер Souls-like такі, пра невялічкага жучка. Вось. І гэта спасылачка на яго. Гэтае месца адчуваецца такім спакойным. А мне падаецца, што пасядзець на ім было бы вельмі прыемна. Оп. І мы за гэта атрымалі цівік, вы паглядзіце.
Цвік літаральна з Hollow Knight. Давайте возьмем яго, будзем выкарыстоўваць як асноўную зброю, бо ён трошки лепей, на мой погляд, бо мне не падабаецца гэты здаравенны, бо ён павольнікі. Глядзіце, літаральны набор атак з Hollow Knight. Будзем цвіком гэтым змагацца. Як мы яго знайшлі, гэта магія. Гульнявая магія, не пытайце. Што мы ў гэтым забеге робім? Сама гульня па сабе мае даволі шмат анлокаў і розных рэчаў. Таму нават калі вы не збіраецеся перамагчы самага галоўнага боса, вы ўсё роўна можаце вельмі весела бавіць час, займаючыся тым, што вы жадаеце. Зараз у пэўны момант нашая мэта здабыць сабе руну, якая чыніць нам магчымасць да тэлепартацыі, выкарыстоўваць вось такія вось штукі. На жаль, у мяне яе пакуль няма. Пашырэнне тычоўскай ўсё яшчэ пра Cult of the Lamb. Вось у мяне пытанне было дзіўнае, я не ўпэўнены, як іх адключаць, гэтае пашырэнне. Па тыпу, я магу пераключыць на іншае, але я не ўпэўнены, як адключыць увогуле іх. Ось, цікавая справа. Так, мы ў добрае месца прыйшлі, але не сюды мы збіраліся. Так, это ў трэніровачным пакоі, гэта нас адправіць у наступную лакацыю, але я жадаю трапіць у іншую наступную лакацыю. Трэба каб быў проспан, трэба каб ніякай не было ў ідэале. Вось, я толькі не разабраўся з пашырэннямі. Так, дзе ў нас можа быць? Я магу мапу адчыніць? Так, вось яна ёсць. Хутчэй за ўсё, працяг будзе вось у гэтай частцы. Ідзем у гэты бок. Я спрабую зараз у каналізацыю трапіць. Гэта моя мэта, там ёсць руна тэлепартацыі. Сундучок? Добра, падыдзе. Я пакіну гэта сабе. Вось. Ліану паднялі. Ліана гэта таксама руна. Руна гэта анлокі, якія перманентныя, які дазваляюць мне чагосьці рабіць. Напрыклад, у мяне ёсць руна на тое, каб расціць ліаны, каб можна было забірацца ў розныя месцы, і я вось зараз шукаю руну тэлепартацыі. О! Новы лук у нас з'явіўся, які можна будзе чапіць. Дзе мы знайшлі цела? У турме. Яно нічыйна было так. Калі шчыра, тут шмат хто разумее, што мы бессмяротныя. Мы паміраем, мы зноў вяртаемся. І нават эксперыменты, напрыклад, над нашым целам праводзяць, над нашымі былымі целамі. Тут ёсць цэлая гара нашых трупаў, былых трупаў. Вось, гэта шлях у каналізацыі. Вось туды мы і накіроўваліся. Так, мы трошки павольненька праходзілі гэты ўзровень, не паспелі за 2 хвіліны, таму бонусы нам не далі. Гульня называецца Dead Cells, і мы збіраем мёртвыя клеткі і дадаем сабе ўсе паляпшэнні. Паляпшэнне проста да халеры. Там у пачатку можна было паглядзець, але калі памрэм, то я яшчэ раз яго пакажу вам. Усяго там шмат. Так, куды бы мне закіну свае клеткі? Давайте яшчэ рандомны, каб шчыт быў. Альбо лук. Давайте на шчыт закінем трошки. Клетак не хапаем. Пакіну не буду паляпшаць. Калі ласка, дай мне, каб не памерці, бо мы зараз у пошуках... вось, наконт шмат трупаў. Бачыце шмат трупаў? Смешна, яны ўсе выглядаюць як я. Оу. Вось там звалена цэлая прорва нашых трупаў. Вітаю, Смок. Не вельмі люблю каналізацыю, бо даволі вузкія месцы і розныя вылазіць і атруты яшчэ паўсюль. Вельмі непрыемная халера. Так.
Мы ў пошуках пэўнага месца. Тут павінна быць элітка, якая будзе абараняць гэтую руну. Мы гэтае цело мадыфікуем, а мы мадыфікуем тое, што нам выпадзе на гэтым забеге. То бок, напрыклад, мы можам знайсці рэч новую, мы зараз там з сабой носім лук. І вось гэты лук мы павінны былі данесці да крамы. Мы гэта ўжо зрабілі, што цудоўна. Пасля таго, як мы за мёртвыя гэтыя клеткі адчынім гэты лук, ён можа трапіць нам у забегах нашых. Так ён сам па сабе ніадкуль трапляць не будзе. Ау, атруціліся. Вітаю, Самвел. Вітаночки. Так. Мы шукаем элітку і, хутчэй за ўсё, зачыненую дзверь, я не памятаю дакладна. Ай! Забыўся. Это пачвары яшчэ выбухаюць пасля сваёй смерці. Цвік ужо пакрыху слабенькі становіцца, трэба будзе сабраць нешта палепей. Ой, я упал. Не-не-не. Я не ждаю помирать. Выпустите меня отсюда. Уф. Поп'ем. Неяк небяспечна там унізе. Гэта ўверх. Угу. Тут будзе яшчэ пастка. Добра. Зараз мы ім там падарункаў пакінем. Няхай разбіраюцца з гэтым. Не жадаю туды скакаць. Вітаю, вітаю. Вітаночки, з ласка. Оп. Я туды нават не пайду нахрен іх. Сама гульня па сабе хуткая, то бок яна такая вельмі адчуваецца актыўная. То бок яна бясконца патрэбна нешта прымаць рашэнні, і чым хутчэй я праходжу, тым лепей для мяне. Я магу сабе дадатковую узнагароду з гэтага атрымаць. Тут нічога няма, нічога. У нас вельмі паганы шчыт. Ау. Якім нічога мы не атрымаем. Трэба, можа, яго замяніць на нешта. Знайшлі ўзровень. Сістэма зброі. Бачыце, злева знізу у мяне зброя, так? Яна адзначана, што і чым я магу актываваць. У мяне ёсць баначка са здароўем, якую можна апгрэйдзіць за мёртвыя клеткі. У мяне ёсць дзве зброі. Гэта зараз цвік з Hollow Knight і шчыт драўляны. Далей ідзе две прылады. Дзве прылады, гэта ў маім выпадку капкан, і яшчэ там пастка па тыпу страляе нечым. Вось. Усе яны маюць колеры, можна пабачыць там чырвоны, зялёны, фіялетавы і, ну, у прынцыпе, гэта толькі 3 колеры. Так вось гэтыя колеры адпавядаюць 3, скажем так, тыпам. Вось зараз я падвышаю сабе ўзровень і абіраю адзін з гэтых тыпаў. Калі я абіраю, чым больш у мяне гэтых узроўняў, іх можна яшчэ пабачыць колькасць гэтых узроўняў. Злева ўнізе 3-1-1 каля здароўя можна пабачыць. У мяне 3 ўзроўня ў чырвоным, 1 узровень у фіялетавым і 1 узровень у зялёным. Вось. Чым вышэй я падвышаю гэты ўзровень, тым больш пашкоджанняў я наношу гэтым тыпам зброі. Зброі таксама супадаюць. Я возьму гэты чырвоненькі сабе. Буду далей яго мацаваць. Некаторая зброя мае 2 колеры адначасова, і таму будзе брацца тая, якая мае найвышы ўзровень. Так, нешта павольненька іх забіваем ужо. Ау. Так, балюча. Балюча мне не падабаецца. Я ўсё яшчэ шукаю, дзе тут знаходзіцца гэтая руна. Я вельмі не люблю гэтую каналізацыю. Так. Давайте уже не будем змагацца з гэтымі ворагамі, просто пашукаем. Угу. Там нейкі шлях уніз. О, уніз, уверх. Так, тут крама. Але гэта не тое, што я шукаю.
Дзе можа быць? Няўжо яшчэ вышэй? Магчыма, вышэй? Не будем зараз за ўсім гэтым змагацца, ну его нахрен. Здароўя і так не шмат. А вось і элітка. Будем спадзявацца, што гэта тая, якая мне патрэбна. Ау. Так. Я да яго блізка нават падысці не магу, ён там пашкоджаннямі фігачыць. Бачыце, лётае? Ау! Халера! Не-не-не, я жыць жадаю. Пастка калядская спрацуе, а? Ай! Ён тэлепартавацца пачаў. Так. І блізка да яго не падысці, і далёка не пастаяць. Пачвара. Пашанцавала, што пастка ёсць. Так, руны з яго не было. Значыць, гэта не той, хто мне патрэбна. О, яшчэ ворог. Так. А куды нам тады ісці? О, там зверху куфар. Угу. Давайте яшчэ накинем. Давайте заменим на нового. Так, там снизу уровень. Худенько его забираем и заваливаем отсюда. Возьму фиолетовое. Так, не-не-не, отчепитесь все. Недалеко я забрался. Не галера тут калідору версія. Угу. Добра, і тут мы прайсці не зможам. Так. Тэлепартавацца можа куды. Працягваем шукаць. Ёсць вось там тэлепорт далёка. Давайте вось тут есть яшчэ нейкі пад'ём. Я не ўпэўнены, што я праз яго могу прайсці. Вось тут наверх. Ага, без бега па сценах я гэтага не адолею. Добра. Неправерана у нас яшчэ вось гэты кут унізе. Мы зараз шукаем не выхад з лакацыі, нас цікавіць канкрэтная рэч, якая павінна быць на ёй. І яна халера ведае дзе. Угу. Магчыма, варта ўжо... Блін, яна даволі палюповольная зброя, мне не падабаецца. Давайте возьмем замест шта, што мы ўсё роўно не карыстаемся. Будзе вось такая халера. Далей будем біць. Здароўя няма. Ворагі. Зноў жа, вось тут сюжэтнае месца. Умацаваная дзвер. Выглядала вельмі моцна да таго, як яе зламалі. Цудоўна. Нататка. Трымайце гэтыя дзверы зачыненымі любым коштам. Калі пацукі выберуцца, яны распаўсюдзяцца па ўсёй Малайзіі. Малайз. Ну, я не... Востраў так называецца. Малайзія. Так. Увогуле па сюжэце. Да, блин, там ён працягвае думку. Ён такой, блин, пацукоў заўсёды падазраюць, калі людзі пачынаюць хварэць. А мне падабаюцца пацукі. А я бы здзівіўся, калі бы пацукі змаглі зрабіць дзюру такую, як гэта. Вось. Такім невялічкімі момантамі распавядаецца сюжэт увогуле гульні. Па сусвеце мы знаходзімся на востраве, які перабудоўваецца кожны раз, калі праходзіць... Ну, ён па тыпу... Кожны раз ён розны. Гэта былі вельмі настойлівыя пацукі, я згодны. Гэты востраў перабудоўваецца. Гэтаму ёсць нагода за чаго, так? І тлумачэнне на гэта ёсць таксама. Гэта цэлы бос увогуле, чаму востраў перабудоўваецца. Але ўвогуле на востраве адбылася чума, якая, ну, не чума, а хвароба, якая пачала распаўсюджвацца па ўсяму востраву, і людзі пачалі, кароль пачаў шукаць нейкае рашэнне гэта. Але пракляты куфар мы зараз браць не будзем, бо не перажывем, хутчэй за ўсё, праклённа на гэтага.
Ага, окей. А вось ты тут? Вось зараз будзе босс, міні-босс, які дасць мне руну. Толькі хутчэй за ўсё я памру ад яго. Вось гэты хлопчай жадае, каб мы вярнулі яму руну, але руну мы пакінем сабе. Ну, так проста трымаецца. Так. Ну, галоўна перажыць яго зараз. Гэта хлопчык? Ау! Ну вось і ўсё. Вельмі хутенька атрымалася. Цягам часу мы зараз вернемся зноў у гэтай жа каналізацыі. Я вельмі жадаю атрымаць гэтую руну, бо яна шмат месцаў адчыняе для праходжання далей. Гэта гульня я пачынаю па новай, бо на PlayStation у мяне няма захавання з маім асноўным праходжаннем, і цалкам у гульне адчыняецца шмат чаго. Вось гэтай руны толькі адна з невялічкіх рэчаў, якія адчыняюць лакацыі, а не прадметы нават. Лакацыі дазваляюць дабрацца да караля рознымі шляхамі, і гэтай камбінацыяй лакацый вы можете сабраць свой забег па-свойму, па тыпу, куды вы ўвогуле тэматычна трапіце. Дык вось, наконт анлокаў. Вось усе гэтыя шкляначкі — гэта анлокі толькі зброі. Опа, тентакль. Пакінуў нататку. Дарагі вязень. Стаміўся забіваць адных і тых жа монстраў зноў і зноў. Стаміўся ад тых самых ландшафтаў гэтага маленькага вострава. Ну, я сапраўды так. Мне падаецца, мы можам дапамагчы адзін аднаму. Сустрэнься са мной у каналізацыі, дзе я збіраю сваю ежу. Добра. Это я зноў читаю тое ж самае. Пошту дастаў, пошту тут цікавая, так, згодна. Опа, яшчэ кніжка. Кніжачка. Незалежная легенда. І гэтая дзіўная кніга распавядае гісторыю герояў з іншых сусветаў. Некаторыя з сказаў даюць некаторыя падсказкі, але ў чым іх сэнс? На гэтай старонцы напісана «Blasphemous». Таму што гэтая фласка ў тваёй галаве занадта дрэнна для твайго здароўя. Я гаварыў, што гульня вельмі любіць пасылацца на іншыя гульні. Вось гэта называецца Hyper Light Drifter. Яна расказвае гісторыю у касцюме дрифтера і яго надзейным мячы. Вядома, гэта пра Hollow Knight. Як шмат ты можаш адскочыць? Адскочыць? Але як? Гуакамеле. Зноў жа... Ой, блин, да, зараз ён будзе... Усе літаральна гульні тут... О, ё-моё. Давайте я просто Shovel Knight і іншыя. Hotline Miami, Katana Zero, Risk of Rain. Гульня любіць усе астатнія гульні і вельмі часта спасылаецца. Там Terraria, Slay the Spire і гэтак далей. Усяго. Добра. Ідзем далей. Нам выпала трошкі іншы набор зараз. Возьмем... На жаль, у мяне пакуль няма рандомнага лука і шчыта, яны будуць самыя базавыя. Але вось зброя бліжняга бою ўжо ёсць. Мы зноў накіруемся у гэтыя самыя, у каналізацыі, бо нам вельмі патрэбная гэтая руна. А нас паклікалі на вечеру, мы вызначым па дарозе, бо гэта адчынілася вось на гэтым забеге зараз. Дагэтуль ён не прыходзіў, гэты паштавік. Да яго яшчэ дабярэмся. О, а гэта што за месца? Грыбы. Мне падаецца, гэта павінна быць DLC, але DLC, на жаль, у мяне няма. О, панчакі! Вы паглядзіце. Я падрыхтаваў. Вы паглядзіце. Панчакі — гэта патэльні, нунчакі. Ну, майстар панчакаў. Зараз мы тут накідаем. Ау. Ау.
Ёсць. Я так-то магу мячом змагацца, ён так-то пахутчэй і трошкі паэфектыўней будзе, але ж гэта ж панчакі. Хоць сюды. Усё, у мяне самая галоўная зброя. Працягваем далей гаворку пра сюжэт. Хвароба распаўсюдзілася па ўсяму востраву і пачала, шукаўся выхад, як жа выратаваць людзей на гэтым востраве. Кароль прыказаў свайму там сваёй дарадцы, не памятаю, ён альбо яна, каб яна знайшла нейкі выхад. Для таго, каб пачаць шукаць... Опа, паглядзіце-ка. Рубінавы ключ. Гэта спасылка на гэты самы, на Slay the Spire. На яго патрэбна 10 000. Гэта да халеры золата на першы ўзровень. Вельмі да халеры. Цікава, добра. Опа, яшчэ. Я неяк не распавяду ўсё, што гэта такое? Что это такое? Это двери? Каб не набылі, не пайшлі ў шпіль. Такое магчыма. Гульня можа проста здзекавацца. Крышачку. Гэта спасылка таксама хутчэй за ўсё. Мачэта і пісталет. А ці не Monkey Island гэта спасылка зараз? Я не ўпэўнены. Давайте возьмем. Мачэта і пісталет будзе. Добра. С панчаками побегли и пистолетом. Дык вось. Гэты кароль і яго дарадца, яны шукалі выхад. Агульна яны так і не знайшлі лячэння. У іх не атрымалася. Мы ўжо тут на гэтай тэрыторыі, калі ўсё зламалася, карацей, ўсё дрэнна. Ні халеры ў іх не атрымалася. Канец наступіў каралеўству. Кароль існуе, караля забіць немагчыма, так вось. Забіць вельмі складана. Там нешта дзіўнае з крывёю адбывалася зараз, калі мы разрубілі іх, я не вельмі разумею. Бачыце, што з крывёю? Што ў мяне там за модыфікатары такія на зброі? Так. Ага. Тых, каго мы забілі, яны пачынаюць выбухаць, па крышку пашкоджанняў пасля смерці наносіць навокал. Добра. Не будем это кранаць. Дарадца зрабіў, не памятаю, стварыла вежу, часавую гадзіннікавую вежу. Дзякуючы гэтай вежы атрымалася зрабіць так, каб час спыніўся на востраве. Час заграз у адным дні альбо нешта падобнае. Гэта была надзея, каб спыніць распаўсюджванне хваробы. Так, я прыйшоў, але не туды. Шукаем яшчэ, куды можна прайсці. Мяне цікавіць вось гэты праход. Яны спрабавалі знайсці і такім чынам спынілі час на ўсім востраве. Але гэта не спыніла на здзіўленне, не спыніла хваробу. О, элітка. Панчакі ачмурэнныя. Вы глядзіце, ключ... Не-не-не, я зараз зялёны ключ атрымаў. Далей спасылка на Slay the Spire працягваецца. Добра. У мяне ёсць адзін, мне патрэбна 3. Па Slay the Spire патрэбна 3 ключы, каб ачыніць сапраўдную канцоўку. Толькі на адзін мне патрэбна 10 000 золата, каб яго набыць. І пытанне, адкуль я столькі грошай здабуду. Вось он тут, бачыце? 10 000. Нават і не блізкая. З таго, што не атрымалася ў караля, астатнія розныя людзі шукалі розныя выхад, па тыпу розныя спосабы, як выратаваць каралеўства. Некаторыя шукалі варыянт, як па тыпу вылечыць гэта. Некаторыя вось па тыпу стрымаць, даць больш часу людзям, каб знайсці лячэнне, гэта быў варыянт спыніць час. Спыненне часу стварыла толькі горш.
хвароба працягвала распаўсюджвацца, і перазапуск дня нічога не даў. Адзінае, што атрымалася дасягнуць, гэта тое, што кароль не памёр. Кароль працягвае жыць. І што бы ні забіла караля, гэты дзень будзе перазапушчаны нанова. Таму кароль працягвае жыць у гэтым бясконцым лімба паўтараючыся дня. Мы адпраўляемся ў каналізацыі зараз за рунай. Не паспеў я за... увогуле 4 хвіліны хадзілі. А затое 30 ворагаў перамаглі. Дадатковы бонус атрымаем за гэта. Так, панчакі я не жадаю выкідваць, мне вельмі падабаецца як ідэя. Давайте пастку яшчэ гэтую возьмем. Будем раскидываться ёю. «10 000 у грибов забрать было бы цудоўна, але ж яны з намі не падзяюцца, на жаль. 37 клетак. Давайте працягваць закидывать на шчыты рандомныя, бо базовый шчыт гэтая херня там поўная на пачатку забега. Так, паляпшэнне, паляпшэнне. Трошки палепшылі зброю. І возьмем перк. Нам вельмі важна перажыць тую элітку, таму я бяру сабе мутатар на тое, каб у нас была адна смерць дадатковая. Каб больш верагоднасць была перажыць. Калі возьмем яе, то будзем падарожнічаць уже па лакацыям, я іншыя лакацыі пакажу. Я вельмі не люблю гэты самае як іх каналізацыі, і я звычайна, калі ёсць магчымасць, у іх не хаджу, бо на іх можна вельмі шмат здароўя згубіць. Але зараз ёсць неабходнасць, просто неабходнасць. Слухайте, панчакі спраўляюцца цудоўна на гэтым самым. Самае месца для каналізацыі, карацей. Панчакі — гэта моя зброя. І дранічкі пасмажаць. Так, ідэальна. Ніндзя-дранічкі такія. Оп. Я ведаю дранік фу. Ха. Для тых, хто не разумее, пра што зараз гаворка, у нас зараз зброя, якая выглядае як дзве патэльні, звязаныя разам, і гэта называецца панчакі. Па тыпу патэльня нунчакі. Ай, ударыў. Ау, нас паўдарылі пару разоў. Ці на правільным шляху я? Мне падаецца, гэтыя чырвоныя факелы на сцянах, вось яны тое, куды нам патрэбна ў любым выпадку. А ты-ка што, пачакай. Актываваць. Эй, а вы хто такія? Мы не рэгенеруем, не. Здароўе як ёсць. Куды ён збег там? Блин. Зачыненая дзвер. Добра. Мы не рэгенеруем. Адзінае, як можам палячыцца, у нас ёсць баначка са здароўем і паміж узроўнямі. А тут што? Нешта слімак нейкі быў зялёны тут. Нічога дзіўнага. Акрамя гэтай дзіўнай субстанцыі на зямлі зноў. Я ўжо бачыў такую. Опа! Гэты шлях вядзе да нейкага гіганцкага... Как он, блин, забыўся. Забыўся пераклад слова. Так, кокана, вось. Велізарна інды гульні, так.
Ён зараз задаецца наш галоўны герой філасофскімі пытаннямі, бо ён сам не ведае, адкуль ён узяўся, ён не ведае, чаму ў яго няма галавы і чаму ўвогуле гэтая галава можа кантраляваць трупы. Разважае наконт таго, што гэты кокон можа быць сімвал жыцця і што наконт кахання. Добра, ўсё, пераключыўся. Дзюрка ў выніку. Шлях вядзе ў гэтую дзюру. І гэта вельмі здаравенная дзюра. Далей у нашых наступных забегах пакрыху вось гэты момант, калі будзем хадзіць у каналізацыю, то гэта будзе працягвацца гэтая гісторыя. Можна будзе даведацца, што ж гэта такое. Магчыма. Так. Я магу тут уверх падняцца, добра. Ау! У атруту скокнули. Угу. Так, тут атрымліваецца ніякага шляха няма. Альбо ёсць. Мне падаецца, вось гэтыя чырвоненькія на сцяне факелы, яны ўсё ж такі мяне вядуць туды, куды мне патрэбна. Да руны. Я спадзяюся. Давайте проста пойдзем па ім. Паглядзім, куды яны правядуць нас. Ага. А як мне пайсці туды ўверх, калі я не магу па сценах скакаць? Вось яна і тут ёсць. Можа я пераблытаў, можа я не маю рацыю. Альбо маю, бо вядзе зноў сюды ўверх. Добра, працягваем. Ау. О, зверху элітка. Але элітка гэта не тое, што я шукаў. Падвойная яшчэ элітка. Панчакі гэта проста космос. Мне падабаецца. Так, залаты амулет. Давайте возьмем лепшага ўзроўня, чым мой. Я магу тады неяк уверх трапіць? Так, магу ляну вырасціць. Глядзіце, у мяне ёсць яшчэ добрая атака. Я тут амаль не карыстаюся гэтым мачэтэ. Возьмем Frost Blast. Я магу пераставіць іх месцамі, так, правильно? Панчакі паставім на першае месца. А як? Памяняць месцамі іх. А, вось там зверху. Усё, знайшоў. Глядзіце, у нас зараз будзе атака. Панчакі звычайныя. И ледяный удар. Літаральна льдом будем фігачыць уперад. То бок тактика такая. Перакульваемся да ворага. Замарожваем яго і потым панчакамі яго. Усё. Супер тактика. Ай, ай, атрута. Так, не вельмі спрацавала зараз. Блин, упали в атруту. Ну, вниз. Давай. Добра, ёсць, я так разумею, право, правильно? Ага. Ідзем спецыяльна вось куды вядуць. Пакуль не знойдем шлях. Так. Ну, можно наверх, не? Не могу. Зараз заморозкай трошки прасцей. Мы пачынаем літаральна з таго, што улятаем і робім так, каб вораг нам нічога не зрабіў. Сапфіравы ключ. У нас ёсць два ключы з трох. І гэта поўнасцю спасылка на Slay the Spire. Пытанне, што будзе, калі я, збяру
Бо мне не вельмі зразумела. Так, яшчэ элітка, так? Так, рубиновый амулет. Калі мы атрымліваем пашкоджанне, таксічнае воблака навокал нас з'яўляецца, а наша бягучая зараз пашкоджанне ад снарадаў вельмі зніжае. Не, давайте пашкоджанне ад снарадаў гэтых знікне. Нас заб'е велізарнае сэрцайка 100%. Галоўнае, насамрэч, уся мэта забега толькі атрымаць руну, бо я каналізацыю ненавіджу, шчыра. Самае маё неулюбёнае месца ва ўсёй гэтай гульні. Опа, а ты хто такі? Вітанкі. А ці не, слухайце, у яго тентаклі, гэта вось той, хто нас паклікаў у каналізацыю. Ты таксама тут захрас? Ну, па тыпу таго. Але мне патрэбна твая дапамога. Пакуль я хадзіў па востраву, шукаў карабель, які падыдзець для таго, каб перасекчы мора, я знайшоў стары закінуты маяк на самай поўначы вострава. Гэта, магчыма, не тое, каб шмат, але як мінімум гэта найлепшае, што ў нас ёсць. Я буду чакаць цябе каля замка, каб прывесці цябе так блізка, як змагу. Шкада, але тыя пачвары, якія водзяцца там, не дазволяць мне падабрацца блізка. А, яшчэ апошняе. Мішэль, адзін з старых ахоўнікаў, жыла у вёсцы. Магчыма, трэба наведаць... А, яго, Мішэль, Мікель, хутчэй за ўсё тады. Трэба наведаць яго дом. Добра. Ну, карацей, там ёсць лакацыя з вёскай. І хутчэй за ўсё пра яе гаворка. Так, а дзе? Нешта я не бачу. Гэтыя паходні скончылись, чырвоненькія. Вось то... Мне падаецца, гэтыя паходні абы дзе проста знаходзяцца. Нічога яны не адзначаюць ніякага шляху. Тут невядома што. Ну, тут нічога ж няма, правильно? А паходня ё. Добра, ідзем далей. Уверх мы не забярэмся, а ніяк, у нас няма скокаў па сценах. Так, вось тут патрэбны тэлепорт, але без тэлепорта... А, не, я магу не спусціцца, ўсё добра. Дзе ж можа быць? Мне цудоўна было бы дзве руны. Гэта тэлепорт? Так, гэта выхад, але мы шукаем не выхад, мы шукаем руну. Руна для таго, каб... Во, вось у гэтым напрамку павінна быць руна. Зараз будзе босс, міні-босс. Давайте полечимся, рабім. Спрабуем. Панчакі, просто космос. Невядомы артефакт. Вось яна, руна тэлепартацыі. Панчакі уводзяць ворага ў такі станлок, то бок ён не можа рухацца нармальна, і пакуль я наношу удары, супраць босаў гэта працаваць не будзе, але вось супраць міні-босаў і проста звычайных ворагаў гэта будзе без праблемаў. Ідэальна. Зараз я магу перасоўвацца вось па такім рунам. І такіх мы ўжо, напрыклад, міма прабягалі, мы можам карыстацца гэтым, каб адчыняць сабе новыя шляхі. Гэта дазваляе нам трапляць на новыя тэрыторыі. Напрыклад, вось тут. Куды мы трапілі? Вось сюды, так? І тут будзе нейкае зачыненае месца. З дадатковымі бонусамі тут ёсць граната. Не ждаю гэту гранату, дзякуй.
Давайте пойдзем далей тады. Мы зрабілі самае галоўнае, у нас тут есть тут выхад недалёка. Идем на наступны ўзровень. Шмат часу згубілі, але нічога дрэннага не бачу. Усё ў парадку. Усё яшчэ працягваем у рандомны шчыт закидывать. Зараз у нас на пачатку нашага забега нам будзе выдавацца адзін са шчытоў, якія мы адчынілі ўвогуле ва ўсёй гульне. Так. Тое, што не забівае мяне, мутацыя. 2.1 здароўя адсоткаў пасля таго, як мы парыруем атаку ў бліжнім баю. Вельмі неблагая на парыраванне. Давайте ў яе ўкінем клеткі нашыя. Так, возьмем яшчэ на пашкоджанне нешта было. Вось гэтая комба. Кожны удар, паслядоўны удар, які аб'ядноўваецца з папярэднім, павялічвае пашкоджанне. З панчакамі это будзе проста космос, мы будзем разносіць ворагаў. Адзінае што, панчакі зараз упадуць у моцы, бо яны нізкага ўзроўня. Чаму мы імкнемся караля забіць? Таму што мы думаем, што гэта адзіны спосаб, як спыніць атруту, каб спыніць гэты бясконцы дзень. Мы яшчэ не ведаем. Я ўсё, што я распавёў, гэта па тыпу веды ўжо, калі ты забіў яго пару разоў. І шмат чаго пачыняў. Блін, я жадаю, каб мне панчакі заўсёды выпадалі. Наш герой увогуле не ведае, што ён тут робіць і чаму ён. Яму проста гавораць, ну, па тыпу, ідзі, ты адзінае месца, куды ты можаш ісці, гэта прыйсці да караля, раней ці пазней. Сама гульня пабудавана, хоць і мае шмат варыянтаў, як вы можаце дабрацца да караля, але вы заўсёды будзеце прыходзіць да яго. Ну, па тыпу, ён канец усяго заўсёды. Так. Угу. Зноў жа гэтыя зараз пачваркі вылезуць. Дайце-ка мне момент. Я не ўпэўнены, што мне з імі рабіць, як мне іх забіваць. Яны ж скокаюць ад мяне, убегаюць. Блін, здзёблі. І вось он знік. Да дзвяры дайшоў і ўсё. Я не вельмі ўпэўнены, што яны робяць, такіх не бачыў раней. Я даволі даўно, калі шчыра гуляў гульню, таму калі яна выходзіла вельмі актыўна. Плюс яшчэ дадалося DLC з таго момента, які я апошні раз гуляў. Так, можна тэлепартнуцца назад, бо там няма чаго рабіць больш. Не магу нарадавацца панчакам, яны адшмурэныя. Так, давайте яшчэ будем працягваць даваць павялічваць пашкоджанні на панчаках. Але я баюся, што вельмі хутка гэта ўсё шчасце скончыцца, бо яно літаральна не будуць вытрымліваць таго, што мне патрэбна, ну, пашкоджанню, узроўню пашкоджанняў, скажем так. Ау, ау, ау. Добра. Так, тут таксама няма куды ісці.
Ау, ты чаго страляешься? Б'ецца ён. Так. Ужо... Мне падаецца, мае сэнс узяць сабе што-небудзь на здароўе, напрыклад, вось гэтую. Зялёненькую. А якога яна году? 18-го году. Я выбачаюся, чат у мяне зараз даволі далёка, і PlayStation не заўсёды высвятляе новыя паведамленні ў чаце. Я там могу пропускать некоторые. Фрей не дапамагае? Не-не-не. Яна зараз не сядзіць перад чаткай. Усё ў парадку. Гэта я не заўважаю. Ну, па тыпу, мне патрэбна глядзець... Вы паглядзіце, панчак у 5-го ўзроўня. Ну, сёння, карацей, будзе дзень панчакаў. Так. Цудоўна. Майстрам панчакаў будзем. Заўсёды кідаў, каб дамаг быў вялікім. Гэта працуе. Але дамаг запавольваецца пакрыху. І колькасць здароўя, самае, ну, на што я зараз арыентаваўся, колькасць здароўя зніжаецца з кожным узроўнем. Таму я згодны, гэта важна ў адну закідваць. Лепей ужо потым зброю абіраць нават пад адзін стыль, каб у вас білд быў не абыдзе, а, ну, напрыклад, толькі чырвоны білд, альбо толькі фіялетавы білд. Вось, просто што здароўе часу тут таксама патрэбна падвысці. А гэта прасцей зрабіць за тую ветку, якую ты мацаваў менш за ўсё. Так, уверх туды я не заскочыў. Добра, падалося. Трэба больш сцены прабіваць, а нешта. Здароўе можна знайсці ў сценах схаванае. Так, там кветачка. Я памятаю, што прытрымліваюся тактыкі хуткія ногі, ага, не баяцца. Пачакайце-ка, там вось зверху, мне падабаецца, мне патрэбна руна на прабіванне падлогі, не? 100% неяк туды можна трапіць. Тэлепорта не бачу, ну добра. Хуценька таксама можна праходзіць, вельмі добрая тактыка, таму што можна на... Ну, калі забіваць роўна столькі ворагаў, колькі патрэбна, вось неабходнасць ёсць, то можна няблага так падняцца па клетках таксама. Просто хутка прабягаць усе лакацыі. Альбо ты маеш на ўвазе, што потым, калі дастаткова рэакцыі будзе на ўсё, то мяне нішто не пашкодзіць, так? Трэба аддзеліць галаву. Я ўжо забыўся, што нават такое існуе. Так, выбор у нас на выжыванне альбо на тактыку. Давайте на тактыку трохі падмацуем. І здароўе больш, і пастка яшчэ будзе працаваць мацней. Ой, блин! Так, вось тут дакладна падлогу трэба прабіваць. Прыгажусь такая. Я дакладна не памятаю гісторыю з гэтай лакацыі, але я так разумею, што гэта быў адзін з галоўных выхадаў з турмы, і ў людзей, ну, адсюль спрабавалі зрабіць пабегі з турмы гэтай. У выніку атрымліваецца такая сітуацыя, што тых, хто спрабаваў збегчы, забівалі, бо баяліся распаўсюджвання заразы.
Так, мне падаецца, наверх няма сэнсу лезці, але я ўжо разалез. Ну, спыніся. Выскокваў кожны раз. Дзесьці тут, сярод гэтых веж павінен быць праход на наступны ўзровень. І я не ведаю, што я тут шукаю. Во, знайшоў. Спуск униз. Да першага боса ў гульні. Па часе мы ўжо занадта доўга тут правалілі папярэднія, таму па часе мы не паспяваем. Перманентны апгрейд. Дазваляе вам насіць дадатковую зброю? Я такога нават не памятаю. Такое давно было? Хутчэй за ўсё давно. Давайте вот это паляпшэнне на парыраванне. Так, і на паляпшэнне скляначкі, бо шкляначка вельмі добра. Это файна. Паляпшэнне для нашых панчакаў, яшчэ больш пашкоджанняў на іх. Возьмем сабе мадыфікатар. Вось гэта, зніжаем пашкоджанне. Калі нам пашкодзілі, мы пачынаем наносіць больш пашкоджанняў ворагам. Муку не дадаем. Добра, запомніў. Калі муку не дадаваць, то больш пашкоджанняў будзе, альбо які баф будзе, калі не дадаваць муку? Это важно, мне для билда патрэбна. У мяне сябра пытае. Так, вось гэты хлопча. В принципе, ось. А вось зараз просто застрэлім усім, што у нас ёсць. У яго ўсяго пары атак, даволі базавыя самі па сабе ў бліжнім баю. Вось гэтае поле, якое непрыемнае, і атака, якой патрэбна падскокваць, бо яна па зямлі распаўсюджваецца. Вось гэтая. Ау, вось зараз ён нас шчытом прыжаў. Прыціснуў. Ёсць. Это быў першы босс у гульне. З яго выпала пастка. Даволі неблагая, мне падаецца. Так, давайте заберем яе. З мукой будзе самапашкоджанне, зразумеў. А якое тып пашкоджання? Фізічны альбо псіхічны? Так, гэта... Блин, можа ўзяць гэты... Не, мне падабаецца мой зараз набор, я пакіну як ёсць. І новы грашовае пашкоджанне, зразумеў. У нас ёсць зараз гэты самы. Мы па часе, мы настолькі доўга калупаліся ў каналізацыі, што мы нават уже ў 15 хвілін не ўкладваемся. О! Давайте ўсе клеткі, якія з боса зараз забралі, вось сюды. Гэта пашкоджанне вельмі важна. О, пашкоджанне, божа, я ўжо загаварыўся. Паляпшэнне вельмі важнае. Яно робіць верагоднасць таго, што любы прадмет, які мы падбіраем, будзе лепшай якасці. Нават не паразмаўляўшы з гэтым, разбілі яму дзверы. Вось яны нашыя баначкі са здароўем. Тут можна ў іншую лакацыю пайсці, калі б у мяне была магчымасць лазаць па сценах, але, на жаль, няма такой. Тут у нас што? У вёску...
У вёску нам па квесту патрэбна. Там адзін з персанажаў нас накіраваў, так што давайте ў вёску гэтую пойдзем. Вось у гэтай вёсцы павінен жыць чалавек, які ведае нешта пра маяк. Ау. Ох, блин. Дакладна у гэтай вёсцы з ім будзе ў мяне праблема. У мяне трошки білд не пад іх. Ау. Забираем гэты ключ. И идем. О, цвік выпаў. І з даволі высокім узроўнем, высокія пашкоджанні. А, не, яны прыкладна аналагічна, карацей, маім панчакам, так што пазбаўляемся да цвіка. Дзесьці тут. Дзесьці вось тут. Павінна быць дзверь, на якую я гэты ключ і падабраў, вось он. Я толькі не вельмі упэўнены, як павінен выглядаць дом, у які я тут павінен прыйсці. Вось ты? Магчыма, ён. А, ё-моё. З панчакамі эліткі становяцца нешта жартам. Просто вы бачылі? Быў вораг і няма. Там тэорыя змовы наконт таго, што вострава не існуе. О, яшчэ. А ты што такое? Добра. Это і ёсць ахоўнік, якога мы шукаем. А гэта дакладна спасылачка на гэты павінна быць. Як гэта гульня называецца? Забыўся. Лэгхагер. Добра, не упэўнены, на што спасылачка. Зараз, давайте. У нас сябра з'явіўся. Глядзіце. Прыгажунчык які. Вельмі мёртвая Мішель. Альбо мёртвы. Бедны хлопча страціў сваю спраўцу, памёр і стаў домам для новага паразіта. Іх два, і вось я сам здзівіўся. Можа, мне пашанцавала? Ну, па тыпу, у яго мадыфікатар такі. Ага! Так, гэта мадыфікатар яшчэ. Мне пашанцавала з мадыфікатарам на той, каб два іх мець. Яно асабісты. Ён будзе атрымліваць той колер, які самы найвышэйшы у нас. То бок, без розніцы, во што ты мацуешся, у гэтым білдзе ён будзе добрый. Плюс 175 пашкоджанняў замарожаным ворагам, цудоўна, плюс 40 пашкоджанняў гарачым ворагам, і тыя, хто памруць, будуць яшчэ выбухаць пасля гэтага. Добра. Што тут у нас напісана? А што з гэтым Майклам здарылася? Уже прайшоў тыдзень з таго моманту, як маяк быў патушаны. Мы, ахоўнікі вежы, нас патрабавалі, каб мы пераехалі ў вёску. Усё гэта толькі таму, што нехта пабачыў нейкую дзіўную рыбу на беразе. Паслухайце мяне, я быў ахоўнікам усё маё жыццё. Мяне нельга проста так напужаць нейкай рыбай. Так, тапазавы амулет. Воу, які амулет, я такога... Станаўлюся небачным пасля таго, як 5 секунд нікога не атакаваў. Я не ведаю, як гэта працуе.
Это яйкі дакладна не паклала нейкая курыца. Во. Цікава, калі вы гэтай пачваркі каго-нибудь атакуюць, мяне гэта выб'е за маёй нябачнасці? Так. Давайте у здароўя тут. Просто з гэтым я так магу... Ой, упс. Выпадкова атакаваў. Мы же можем просто так увесь узровень пробегчы. Імба нейкая. У чым мінус-то? Так. Блин, нешта неасцярожна я вельмі змагаюся, я все жадаю перайсці ў нябачнасць. Что гэта? Благословение смерти. А, смерть гэта благословение. Гонор святарам. Это не вельмі пазітыўна. Я что, для іх святы? Улічваючы, як часта я паміраю. Так. Некім бедныя людзі паклоняюцца жудасной фігуры ў масцы. Яны жадаюць яго благословення, але або каб ён выратаваў іх, як гэта, не забіў іх. Добра. Момант. Мінус у тым, што клетак не налутаеш. Ну, так-то, калі накіроўваешся ў... А, мне патрэбны ключ. Калі ты накіроўваешся на праходжанне, то а не на збор клетак, то гэта ж цудоўна. Ну, па тыпу, як мага больш здароўя сэканоміць сабе. Ау! Атакавалі. Можна сабе зрабіць вельмі павольнае праходжанне з такім, ну, бафам. А ты, карацей, заўсёды чакаеш небачнасці і чакаеш удалага моманту, каб напасці на ворага. То бок вельмі павольненька праходзіш, але забіваеш усіх ворагаў, без пашкоджанняў. Я б такое не абіраў, было сумна. Але, як варыянт. Так, десь тут ключ павінен быць. Ось он. Так. Знову ідзем да дзвярэй. Начнем. Вось. Мы зараз апануліся ў гадзіннікавай вежы. Я ўжо распавядаў трошкі пра сюжэт, і вось у гэтай гадзіннікавай вежы і было зроблена гэты эксперымент з часам увогуле. Праведзены. Так. І гэта сродак таго, што востраў трошкі захрас у такім стане. Але адначасова гэта... О, блин, а чаму ранна меч? Я ўжо яго адчыніў? Блин, яго бы адчыніць сабе як магчымасць. Давайте ўкінем клеткі ў яго. Мне вельмі падабаецца гэты меч. Так, это я уже не отчиню ничего. Усе мутации максимально мы собрали. Так, і вось яна вежа. Зараз нам патрэбна амаль на самы верх да босса. Дзякуючы нашай нябачнасці мы, ў прынцыпе, можам шмат чаго прапусціць. Ой-ой. Тут есть пэўны тып ворагаў, які можа быць вельмі небяспечным.
Якія ж ачмурэнныя панчакі, ах, ты ж халера. Ау, бомба вывалілася. Ці ўверх я магу? Магу. А, лепей давайте проход отчиним, а то я нечто наверх побег. Здароўе... Ну, здароўе прыкладна аднолькава. А гэтага у мяне трошки больш. Давайте па зялёненькі пойдем. Добра, адчынілі праход далей. Гэта... Мы як тут трапілі? Мы спачатку прайшлі праз тэлепорт, нас закінула ўнутр вежы гэтай, і потым мы вярнуліся назад і адчынілі праход самі дзверы. Каб можна было ўвайсці, калі што. Высока лезем, але выглядае так, што гэта не тая вежа. Тут некалькі веж на ўзроўні, калі паглядзець на мапу, то можна пабачыць, што па адчуваннях іх, ну, тут можа быць 2, 3 альбо 4. На конт 4 не ўпэўнены. Мне падаецца заўсёды 3. Ой, не тое. Дзверы зачынены. Верагоднасць такая ёсць, што ключ ад, напрыклад, ёсць вежа нумар 2, і вось, каб прайсці вежу нумар 2... Блин, ты задзёбаў. Каб прайсці скрозь вежу 2, мне патрэбна ключ з вежы 3, напрыклад, альбо 1. Ну, халера, столькі здароўя ні на што. Ну. Ну. А. Ось нарешті. Так, ці брать отру... Блин, проклятый куфор. Брать ці не брать? Такий забег добрый, я его могу продёбать зараз. Не, давайте не будем. У нас зараз 10 тысяч, я не упэўнены. Нам трапіла у одной краме, нам трапіла руна. Зараз. Змагаемся. Так, мне трапіла руна. Панчакі даражэй за сквапнасць. Ну, складана. Дык вось, у нас ёсць верагоднасць атрымаць зараз усе 3 ключы, калі... О! А вось і ён, рубінавы ключ. Мы сабралі усе 3, і мы атрымалі сакрэтныя... О, цудоўна, мы адчынілі сабе касцюм з Slay Spire. Вось што мы адчынілі. Я думаў, што... Я не ведаў, што я за гэта атрымаю, але атрымалі скінчык Slay Spire. Для тых, хто не ведае, Slay the Spire — гэта такая карткавая гульня, у якой вы гуляеце на выбор да 4 персонажаў. 4 персонажа, наколькі памятаю. Добрый вечар, Метайгорый. Фэшн. Так, мы, калі памрэм, абавязкова зайдзем, паспрабуем узяць гэты скін, з ім пабегаць. Так, атрымліваецца, мы дзе? Чый скін? Ну, гледзячы там проста па колеру, гэта хутчэй за ўсё Ironclad. Ну, самы базовы мечнік, які там быў. Вось ён хутчэй за ўсё. Давайте телепортом выберемся адсюль. Нам трэба ў самый низ этой вежы, нам трэба ў іншую. Удала мы зайшлі, насамрэч. Скінчык адчынілі. Пойдзем у левую самую вежу.
Шостага ўзроўня вялікі меч. Легендарны яшчэ. Дае шчыт, калі забіваем ворага. Яшчэ павялічанае пашкоджанне. Кожны удар па 3600. Ух, як хочацца, а? Запускае гранату. Эх, мне падаецца, я пашкадую, калі я яго возьму. Ох, пашкадую. Але я возьму. Ён вельмі павольны, так? Я не ведаю, ці будзе нешта дрэннае, калі я разаб'ю гэты звон. Можа, нічога не будзе. Назаўжды застанецца прынц Персіі. Самы-самы першы ты маеш на ўвазе, так? Блин, гэтым мячом можна ворагаў проста разрубаць па тыпу адной атакай. Халера, збёг. Але з гэтымі хуткімі ворагамі яшчэ пытанне, што лепей. Нам бы зараз усё, што мы сабралі, данесці да... Вось гэты ключ, вось для гэтай вежы, гэта дакладна будзе выхад. Ён файны. Сам першы прынц Персіі. Адзінае, мне шкада, што я яго ў свой час не адолеў прайсці, бо ён у мяне лагаў. Ён у мяне лагаў, калі бойка пачыналася, у мяне комп проста... Ну, кабздай, як ён просто не выцягваў. Ну, по тыпу, калі бойка пачыналася, гэта была жэсць. Таму я так тады не прайшоў і так гэты гештальты не зачыніў, не закрыў. Так, амаль парэзаліся аб шыпы. Трэба балаў закінуць. Я не ўпэўнены, што яго можна ўзяць і за адзін вечар прайсці, не? Таму што, ну, каб вы разумелі, першая бойка, ну, як вы памятаеце, она там амаль у самым пачатку. О, прыгажусь такая. Молоток з халтуру і не выратаваў прынцэсу. Так, дык яна ж і не простая, ні халеры. І па тыпу, калі ты яе не ведаеш, а я яе не ведаю, я яе не прайшоў, таму што я спрабаваў... Настолькі дрэнна было з баёўкамі, што я іх пазбіраў. Ну, па тыпу... Я ведаў, што я не магу перамагчы. Амаль... Любая бойка, гэта была амаль гарантаваная смерць. Вось. Таму што ты проста не можаш забіць гэтага ворага. Ну, ты... Усё запавольваецца. Яна і так там, ну, па тыпу, рэакцыя на вашае дзеянне запаволеная у самой гульне. Дык яшчэ, калі ты спрабуеш, ну, па тыпу, атакаваць, гэта адбываецца са спазненнем, па тыпу, у некалькі секунд настолькі запавольваецца, а вораг цябе ўжо праткнуў 3 разы. Ось. Цела, якія памешчаны ў новае рашэнне, я так разумею, новую вадкасць гэтую, змяняюцца больш павольней. Мне трэба дастаць эсэнцыю гэтай рашэння і накласці на іншых валанцёраў. Карацей, вось тут праводзіліся яшчэ эксперыменты з лячэннем у гэтай вежы. Яны спрабавалі запаволіць вось гэта распаўсюджванне і яшчэ даць сабе дадатковы час, каб знайсці лячэнне. Ну, вядома, ні халеры не атрымалася ў іх. Начали гэтую дверь. Пойдем праз верх. Няўжо гэта ўсё ж таки будзе выхад? Окей, цікава. Ён взяў і убіўся.
Там, блін, шипи, на які я просто знайшов їх. Так, добра. Нічога з гэтага набыць мы не можам, бо грошай няма. Усе грошы згубілі на гэтай самай, на руну. На скінчыкі. Ну, тады лячэнне. Это наша апошняя баначка. У сэнсе? Я ключ не знайшоў? Як так? Я не мог не знайсці ключ. Гэта ж немагчыма ў маім выпадку. Я ў гэтым пакоі дзесьці прапусціў яго? Вось гэтае даследаванне. Тут няма ні халеры. Так, зараз будзем уважліва паглядзім. У мяне зараз непаразуменне. Ёсць яшчэ адна вежа неправераная. Знайшоў. Телепортуючыся пачвары, а? Так, падвышаем яшчэ брутальнасць. Будзем праз чырвоную эту ветку галіну эту ісці. І ў нас, калі што, вельмі неблагі білд атрымаўся. Я задаволены ім. Ау, пашкодзілі. А дзе гэты? Рідка, дзе? Ён небачны там быў? Я небачнага ворага забіў. Так. Пашкоджанні. Вось гэта слухайце, нябачнасцю гэтай мы насамрэч не карыстаемся ў выніку. Трошкі шкада. Мне падаецца, гэты меч будзе мацней нават, чым гэтая Не, не будзе мацней, чым здаравенны наш меч. Наш меч будзе пахнуць бэзам. Так, поехали вверх. Добра. А ось і ключик, які нам патрэбны. Там же телепорт быў, навошта я покатили назад. Так. Ідзем уверх. Зараз мы, гэта ўжо дакладна, мы ідзем да боса. У гэтым пакоі знаходзіцца, ну, в залежнасці ад таго, як праходзіць, гэта альбо другі, альбо трэці бос у гульне. Так, паляпшэнні. Вось гэта адчынім. Гэта не вельмі патрэбна ўсё. Нешта яшчэ, можа, збярэм сабе. Давайте адчынім вось гэты шчыт. Спартанскія сандалі неблагая рэч, і вось гэтай жалезнай посаха гэта я не бачыў уже даўно. Не памятаю, што ён робіць. Так, абярэм сабе. Давайте закидывать далей яшчэ на выпадковыя лукі.
бо пачатак забега гэта самае такое. Я забыўся, і у мяне ж пачваркі ёсць гэта, якія я не прызваў. Толькі замест пачварак я зараз возьму сабе меч, які будзе лётаць са мною. Слухайце, а яны па гэта самае. Пачваркі і меч. Ці яны будуць канфліктаваць? Ці нешта не так? Меч карацей зайздросціць. Я ачыўку атрымаў. У мяне ёсць прызваны зараз меч. Апантана, як вы бачыце, лётае за мной. І вось гэтая пачварка. І калі вызваць іх абодвух адразу, то меч атакуе пачварку, і я атрымаў сабе... О, яго можна пагладзіць. А меч? Нельга. Меч знік, добра. Палепшым меч яшчэ, лётаючы. Зараз мы гэтага боса заб'ем пачваркай і мячом. Я нешта забыўся ўвогуле пра пачварку, так і не ўключыў. Гэта і ёсць часоўшчык, стваральнік альбо стваральніца, высокая драма, толькі што ачыўку атрымаў. Стваральніца гадзіннай гэтай вежы, якая дазваляе ўсяму востраву захоўвацца ў часе. Толькі ў першы забег яна нічога не скажа мне, то бок яна проста паспрабуе мяне забіць. А потым зразумее, што я неяк дзіўна сябе паводжу з часам. Ай, мне патрэбна было шчыт усё ж такі ўзяць. Гэта вельмі лёгкі босс будзе, бо мае пачваркі бясконца яе б'юць. Я магу нічога не рабіць, літаральна яны за мяне ўсё зробяць. Ау. Усё. Гэта нешта... Галоўна не памерце. Так, гэта настолькі пахне тым, што я занадта моцны, што ёсць невялічкая верагоднасць, што мы паб'ем гэтага самага караля. Серенада яшчэ яшчэ лепшага ўзроўня. Атручаным цэлям. Пашкоджанне ніжэй. Але можна перакаваць яшчэ, і няма шмат эфектаў. Я бы пакінуў... Не, я бы пакінуў тую, якая ў мяне ёсць зараз. Гэты меч слабей трошкі будзе, бо ён якасці ніжэй. І яшчэ мечык сабе. Добра. Мы ўжо амаль у замку. Калі шчыра, мы ўжо ў замку. Мы ўжо нават тут тэрыторыя выглядае так. Цікава, цікава. Я не разлічваў, што я так рана дабяруся. У мяне нічога няма для таго, каб перажыць сустрэчу з... Ну, вось гэты замак. Занадта рана я яшчэ гульні. Так, у высокі замак. Я вось не памятаю. Ага, коронный ключ. Давайте-ка. До маяка шлях. Я не памятаю з маяком, што там будзе. Мне падаецца, гэта не прывядзе нас да... Не павінна прывесці нас да караля. Я не на 100% упэўнены. Мне падавалася, гэта DLC павінна быць увогуле. Раз такая справа, давайте уже пойдем. Я не ведаю наступную локацию. Амаль ніяк. Ну, по типу, калі мы пойдем до маяка.
Я бы лепей вам давайте караля покажу. Бо, па-першае, лакацыі гэта я не ведаю. Мы, хутчэй за ўсё, вельмі хутенька памрэм, а білд вельмі ўдалы, мне яго трошкі шкада будзе. Нейкі лінівы білд атрымаўся па тыпу. Мая задача не памерці, і ўсё, і ўжо няблага, ўжо малайчына. Пойдзем у замак. Так, зараз мне Фрэя дапамагае. Яна села у самым там месцы, у якім мне будзе складана бачыць, што дзе ворагі. Але мы ў замку, я нас віншую. За маім лінівым білдом я нават не павінен бачыць ворагаў зараз. Ау. Гэтыя хлопцы б'юць скрозь сцены ў розных напрамках, таму даволі небяспечна. Увогуле замак не самае ўдалае месца. Калі хочацца прабіць гульню, ну, па тыпу, я бы абіраў не замак, а там быў альтэрнатыўны шлях да караля. Гэта той самы галоўны герой з Little Nightmares. Не ўпэўнены зараз пра што. Пра вось гэтай пачваркі? Гэтыя пачваркі мне хутчэй нагадваюць... Блін, як жа гульня? Carrion гульня ёсць. Але вось яны дакладна, я ведаю, што іх дадалі ў гульню раней за Carrion да таго, як яна выйшла. Таму я не ўпэўнены. Цікава. Пакой караля... Вось цікава, што гісторыю каралевы, ну, па тыпу, тут бачна справа караля і злева каралевы. Бачыце? Гэта сам партрэт караля, ён такі знішчаны, разбураны. А каралевы не, ён па тыпу цэлы і ў парадку. І вось справа ў тым, што гісторыю каралевы, наколькі мне вядома, яе дабавілі пасля таго, як я, ну, па тыпу, спыніўся гуляць у яе. У Dead Cells. Таму я нават не ведаю, што за прыкалда з каралевай. Пра паромшчыка на лодцы. Так, Little Nightmares. Ну, Little Nightmares я толькі часткова гуляў, я не прайшоў яе. Паромшчыка самога я не памятаю. Я памятаю, па караблю ты вошкаешся ўвесь гэты час. Так, ну гэта пакой хутчэй за ўсё караля і каралевы і быў. Так, уверх я не прабягу, бо па сценах бегаць не ўмею. Таму лезем куды лезецца. Вельмі падабаецца мне гэты білд мой. Лінівы максімальна. Давайте пачваркі са мною. Адзінае, што за такой колькасці ўсяго на экране мне складана сачыць, што рэальна адбываецца. Ой-ой, так, гэта балюча, я ўжо забыўся пра гэтых хлопцаў. Так, малюнак яшчэ. Пачваркі, вы можете за мяне гэта вырашыць там? Разбярыцеся, калі ласка, з ім. Ау! Добра, гэтага ўзгадаў таксама. Лепей запамінаць. Куды не заскочым. Дзе меч? Вось ён лётае. Ён проста ад часу яго трэба прызываць. Вось зараз ён знікне. Бо яго занадта даўно... Па тыпу, ён знікае, калі доўга ты не атакуеш цэлі, якія ён атакуе. І таму яго трэба час часу прызываць, бо не заўсёды ў цябе ёсць ворагі, на якіх ты будзеш атакаваць.
поп'ем зелье наше. Наколькі памятаю, на гэтай лакацыі патрэбна, калі мы спусцімся ўніз да маяка ў гэтай гульні, там быў нейкі чэл без твару, падобны на галоўнага героя. Я зразумеў зараз, пра што гаворка. Можа, насамрэч я не падумаў аб гэтым, гэта можа быць пасылачка. О, літачкі. Бо ў гэтым у каралеўскіх пакоях самае галоўнае гэта сабраць ключы. Хоць гэты ключ адзін у мяне ёсць. Мне патрэбна іх некалькі, наколькі памятаю. Я магу памыляцца зараз, тому што проста даўно было. Так. Нам патрэбна некалькі ключэй, і такім чынам можна адчыніць адну вялікую браму, там, якая будзе весці да караля. Ау! Выбухнуло. Так. Давайте на большую колькость здоровья. Так, где может быть эта вежа? Может, надо мной зараз? О, не вежа, а дзвер. Хутчэй за ўсё яна. Тут павінен быць яшчэ адзін ключ. Ну, уже, калі я правильно ўсё памятаю. Пачваркі, вы што, воды боіцеся? Эту элітку я зараз і не побачыў увогуле, так? От не побачыў. Так. Яшчэ адзін. Пачакайце-ка. Можа, мне адзін толькі патрэбны быў. Можа, я зараз хернёй займаюся. Ау. Давайте, пачваркі. Разбярыцеся з ім. Дзякуй. Мне падаецца так. Мне падаецца, толькі адзін ключ быў патрэбны, а я зараз заняўся тым, што увогуле збіраю тое, што не патрэбна. Так, дзе можа быць? Там я бачу чырвоная дзверь ёсць. Можа яна. Альбо не. Цікава. Магчыма, я ў яе ўжо ўваходзіў. Оу. Там элітка вельмі небяспечная. Разбраліся з ёю. Я спадзяюся, мне патрэбны толькі адзін ключ быў. А, вось. Тронная заля. І мне патрэбна было 2 ключа. Так. І яшчэ адзін ключ, каб далей. А што там яшчэ далей? І там яшчэ адзін пакой. Мы можам рызыкнуць і адчыніць яшчэ адну дзверь. Давайте яшчэ. А, это увогуле дадатковае месца, я так разумею. Зараз трошки рызыкую. У мяне не засталося лячэння, а ніякага. Але калі у мяне ўсё атрымаецца, я там адчыню яшчэ одну дверь. Добра. Вельмі ўдала лінівы білд. О, толькі не ты, блин. Уф.
Нешта занадта проста. Бачыце, цэлая лабараторыя, там, дзе яны эксперыментавалі з вось гэтымі людзьмі. Я спадзяюся, я ў нейкім файным месцы выйду. Мне патрэбна да тэлепорта. Вось тэлепорт. Ідзем назад. Тут ёсць ось гэтая дзвер. І куды яна вядзе? О, глядзіце, яшчэ. Лекхагер яшчэ адзін. Але... Хутчэй за ўсё, ён будзе слабей, так? Ён вышэй, ніжэй па ўзроўню, і яны яшчэ не дарослыя у адрозненні тых, якія ў мяне ёсць. Плюсам мне пашанцавала, яны зараз легендарныя. Іх двое замест аднаго. Так, яшчэ паляпшэнне. Там бумеранг. А як я павінен... Я ж гэта бумеранг не здабуду, пакуль па сценах не буду лазаць. Так? Ну так, без бегания по стенах это бумеранг не забрать. Ну, добро тогда и у тронный покой. Вы поглядите, до короля зараз доберемся. Клеточки у нас есть. Яшчэ. Давайте лук возьмем себе уже. Отшиним. Есть. Что у нас яшчэ тут такого файнага можно полепшить? Ого, брутальнасць. Ваша першая атака бліжняга бою наносіць плюс 936 пашкоджанняў. Справа ў тым, што яна будзе падвышацца ад чырвонага, гэтая мутацыя. Неблагая, насамрэч, асабісці першы ўзроўні выносіць. Вельмі хуценька дапаможа. Але, чаму б яе не ўзяць? Давайте яе пакідаем пакуль. Клетак. Гэта нічым не дапаможа нам. Тронный покой. За ўсім востравам з вельмі высокай кропкі яны, ну, кароль назірае за востравам гэтым. І ён ведае пра тое, што адбываецца, бо гэта было па яго загаду. Ён знаходзіцца па-за межамі, скажем так, часа гэтага. Адзінае, што бы не забіла караля, і гэта, ну, спойлер быў, я так сказаў, што таму што не думаю, што мы да караля-то дабяремся сёння, але ўж раз атрымалася, то ўж атрымалася. Ён кожны раз, калі яго нешта можа забіць, гэта перасоўвае час назад. То бок кароль забяспечыў сябе будучыню, але атрымалася так, што ён думаў, што яшчэ і выратуе сваё каралеўства, але ж і не выратаў ні каралеўства, і закрас у гэтым вось стане паўразваленага вострава, які сам па сабе заўсёды вяртаецца назад у становішча. Толькі не караля мы будзем перамагаць. Будзем перамагаць руку караля, які будзе яго бараніць. Так, каб я памятаў, як з ім змагацца. У мяне вельмі моцны білд, нават не гледзячы на тое, што я раблю нейкую хрень поўную. Ау. Потом ногу, потом другую ногу. Так, самая та бойка. Перамаглі. Ачмурэць.
Мне падаецца, што гэта мой самы хуткі по тыпу вось ад пачатку гульні самы хуткі New Game Plus. Мы атрымалі зараз мёртвую клетку. Оп. А не, stem cell. Карацей, мы стваловую клетку атрымалі караля. Альбо рукі караля. І яго дзіду. Давайте возьмем яе замест з гэтага вялікага мяча, які мы так не выкарыстоўвалі. Глядзіце, якая штука. Вельмі складана такой карыстацца, она павольная, каб здзец. Але чаму мне? Кароль. Усё яшчэ знаходзіцца пад абаронай. Я не памятаю. Мне падаецца, яго ж і зброю патрэбна разбіць. Вось так. Разбілі абарону караля, ён усё яшчэ сядзіць тут. Віншую, мы прайшлі гульню. Мне падаецца, гэта самы хуткі мой по тыпу праходжання. Я пагуляў гэтую гульню, можа, гадзіны 2-3 яшчэ на выходных гэтых. То бок яна літаральна з самага нуля пачатая. Гэта ў гэтым захаванні амаль ні халеры няма. Ось. У мяне адчынена зараз, вось у гэтым забеге, нагадваем, гэты забег мы пачалі дзеля таго, каб сабраць руну тэлепартацыі. Гэта другая руна ў гульне. Першую гульню ты атрымліваеш абавязкова, калі праходзіш па сюжэце, бо абавязаны гэта зрабіць. Але вось мы бы забеглі толькі за рунай на тэлепартацыю. І мы ўжо забілі караля. Я ў шоку, я чакаў такога павароту. Але гэта толькі, скажам так, пачатак, скажам так, Dead Cells. Так, я сам, я не вельмі, гэта зусім нечакана. Гульня трошкі, мы вельмі наперад забеглі. Маё першае забойства караля было ўжо пасля першых 15 гадзін, 20 гадзін у гульне. І тое, я намагаўся на працягу па тыпу гадзін 6 намагаўся толькі забіць караля, і ў мяне не атрымлівалася. То бок я даходзіў до караля, і ён мяне забіваў, руку караля. Вось. Прапускаем гэта ўжо. Гэта не канец гульні, гэта насамрэч яе толькі пачатак. Так глобальна, таму што сюжэт яшчэ далей прасоўваецца. Пасля таго, як кароль выбухнуў, бачыце што? Мы тая самая пачварка, з якой усё пачалося. Бярым такія. Не памятаю. Сюды? Пусціце? Мне падаецца, у фонтан патрэбна было, не? Вось, пакінуць гэтае месца. Давайте не пакінем месца, пакуль не патрэбна. Добра, пакідаем месца. Мы... Оп! За 47 хвілін гэты забег быў, прайшлі. І гульня, у прынцыпе, зацыклівае сама сябе. Мы зараз трапілі зноў жа ў турму. Новыя рэжымы. Можна паспрабаваць новую складанасць. І яшчэ, тут памятаеце, галоўны герой зараз здзіўляецца, куды зніклі старыя косткі. Тут быў шкілет гіганта. Я наколькі памятаю, ён знікае толькі пасля таго, як вы забіваеце караля ў першы раз. Бачыце? Тут здаравенны шкілет такі быў, і зараз яго няма. І у нас з'явілася новая магчымасць. Можна пакідаць сваё цела і пралазіць туды, куды па-іншаму не атрымаецца. Скін зараз праверым. Зараз усё гэта будзе.
Давайте для пачатку закинем нашу клетку. Эту. Усанься. Ну, закинуть. Чему я не могу ее закинуть? Столовую клетку я ожидаю закинуть. Гуня. А, вось. З одной гуня ускладняется. Меньш фонтанаў на лячэнне. І гэта самае. Мы атрымліваем больш бонусаў і мы можам атрымаць сабе новую яшчэ клетку боса, то бок мы можам працягваць паляпшэнне рабіць. Давайте пакуль не будзем уже браць, а то ускладненне, ну зараз мы не настолькі і так моцныя, каб ускладненне сабе браць. Мы идем зноў караля забіваць, так. Опа, а ты хто такая? Што гэта за дзяўчынка? А, яна дзяўчынка, вось, дачка вось гэтага партнога. Яна фрызуры робіць. У нас волос няма, у нас ёсць голова, а значит, что мы можем упрыгожиться. Вось так, вось так, вось так. Бачите, колькі усяких вариантов есть на голову? Давайте пакуль яго абіраць не будем, классічную пакінем. Пераапранемся. Вось он, костюм Айронклада з гэтага самага з как яго Slay the Spire. Вось, калі шчыра, пазнаецца вельмі складана. Ну плюс вось так вось гэта здзіўляе. А ці можна сабе галаву змяніць? Яна не можа упрыгожыць вось гэта, таму што галавы не бачна. Ну не вельмі, так, я згодны. Насамрэч там ён угадваецца, ён у прынцыпе падобны. Так-то скінул тут даволі да халеры. Ну, по типу, мне іх не той капшмат тусклаваты. Так. У мяне іх не той капшмат ачынена, але вось, напрыклад, ось такі. Што у нас там есть яшчэ? Есть Shovel Knight, скін, вось гэты, напрыклад, зімовы. Можем таким побегать. Что у нас новенького? Вось Айронклад и Бобби. Я возьму стандартный, давайте возьмем, может... Там здесь и пригоженький был. Мне, в принципе, вось гэты падабаецца. Он такі прадрукаваты. І з ім пойдзе амаль усё, што заўгодна. Вось так. Фіолетовый будем. Вітаю, максимум. Вітаночки ў чаце. Выбачаюся, складана засачыць за чатам, бо PlayStation не заўсёды адлюстроўвае ўсе новыя паведамленні, яна просто пропускае некаторыя. Мне патрэбна асабіста глядзець дакладна за чатам. А ён у мяне ў баку унізе злева, не на ўзроўні майго зроку, так што яно дзесьці ў баку. Так. Вось гэта яшчэ неблагія. Давайте пакінем пакуль таким. Будем фіолетовым. Гэта дверь... О, адчынілася. А што тут? Санто неблагі варыянт таксама. Я не ведаю гэтага пакоя. Я просто не ведаю, што ў ім. Гэта дадатак да таго, што ўжо было. Па тыпу гэта не пачатковы контент у гульне. І вось гэты персанаж, які зараз там чысціць меч, яна памерла. І зараз яе фраза ў тым, што «О, вітанкі, а я ўжо не мёртвая». Вітаю маі тренировочным пакоі. Абірай зброю, выбірай мутацыі і пайдзі забей некаторых ворагаў. Па-за першай двер'ю ты можаш змагацца з любым ворагам, з якім ты ўжо сустракаўся. Есть яшчэ вялікія дзверы ў канцы пакоя, але я не ведаю, куды яны вядуць.
То бок мы можам літаральна застапіць сабе што заўгодна. Добра, я зразумеў. Ты што такое? Артак пакоя я таксама не ведаю. А ты хто такі? Хвалі ворагаў, якіх мы перамаглі раней. І ўзнагарод за гэта атрымліваем. Ну, карацей, проста яшчэ ускладненне. Так? Я там можа сабе зброю могу абраць. Я так разумею, узроўні, так? Окей. Складанасці. Не, давайте гэтага мы таксама кранаць не будзем. У гульні шмат контенту. Яшчэ і спуск вниз. Окей. У гульні шмат новага контенту, пра які я нічога не ведаю. А гэта выпрабаванне штодзённае. У гульні ёсць свае яшчэ чэлленджы на дзень і на тыдзень. Оп, нейкі гук галосны раздаўся. Так, выгляд мы зрабілі. Гэта ўсё спрашчэнне. Наконт Санты, так, давайте Санту. Калі што, гэта не зусім Санта. Гэта рэверсіўны дамушнік. Касцюм рэверсіўнага дамушніка, так што ідзем рэверсіўна нападаць на чужыя дамы. Так. Возьмем вось гэтае. Памятаеце, блин, я не паспеў, я не чакаў, што я прайду гульню, але бачыце, што тут была здаравенная дзверы, за якой нешта здарылася. Пойдзем адразу сюды. Выглядае так, быццам бы хтосьці спяшаўся. Неяк не разлічваў я, што гэта так хутка будзе, і ў мяне будзе яшчэ магчымасць распавесці вам пра гэтага велікана. Ён ушоў у лаву? Мне падаецца, ён не збіраўся ўсё ж такі вяртацца. Я дакладна не іду за ім. А я не памятаю, як за... Ну, гэтую... Раней было DLC. У лаву дакладна хадзіць мы не жадаем. Добра. Мне патрэбна нешта, каб разабрацца з тымі дзвярыма. Мы з банды Деда Морозаў. Па коням. Зараз таксі за нами прыедзе. Эмільян, так. Не памёр. Так, у нас ёсць варыянты, куды ісці, таму мы будзем гэтым карыстацца. Я зараз жадаю пайсці ў іншую лакацыю. Бо не жадаю в гэтай каналізацыі нахрен іх. Ненавижу тебя. Ах ты, пачвара, а? Вось так табе. Деды Морозы побегли. Так. Заморозка. Заморозка. Пом-пом-пом. Ну, калі банда Дедаў Морозаў, то дакладна замарожваць павінны, правильно? А то што мы? Можем, у прынцыпе, тэлепартавацца, можа, не?
Давайте здесь. Тут спустимся. Проверим этот коридор. Ах ты ж, подшвара. План такі. Список гулін вырашыў прыбраць пакуль што. Не, праблема ў тым, што я не на камп'ютары. Увесь спіс гулін знаходзіцца на камп'ютары, так же самае, як галасаванне. Камп'ютара зараз няма, ён у ремонце. І з-за гэтага мне, ну, я гуляю зараз PlayStation. Тут увогуле даволі дзіўны сетап зараз. Праходзім у тое, што ёсць на PlayStation. На бальнічным. Угу. Адпачывае. Там пакуль яго няма, мы займаемся тым, што ёсць. Просто літаральна праходзім, што знаходзім. У пятніцу быў Bloodborne, сёння вось Dead Cells. У мяне ёсць яшчэ на PlayStation таго, чаго няма на камп'ютары. Гэта Armored... О, паглядзіце-ка, Headcrab. Half-Life у нас. Оп. Выглядае... У яго трошкі... спазма выглядае так, што ён half-alive. Лепей не кранаць. Заставацца занадта надоўга можа прывесці да нечаканых наступстваў для тых, хто ведае. Вы паглядзіце, і ёсць у мяне гэтае самае кроўбар і касцюм Уордена Фрымана. На Hollow Knight у нас посылочки ўжо былі, і зараз Half-Life пайшоў. Так. У мяне не хапае грошай ні на што. Акрамя цэнтральнага, і, калі шчыра, ён, хутчэй за ўсё, незначна лепей, чым тое, што ў мяне ёсць будзе. Ну так. Бачыце вось гэта шкілет? Гэта той чалавек, які гаворыў, што ён я ўжо не мёртвая. Вось гэта яна гаворыла. Угу. Манціроўку абавязкова і адразу чакаем сабе, а то што мы як не родныя, правильно? Тут ёсць яшчэ лук, які амаль нічога не каштуе. Таксама яго забярэм. Пум-пум-пум-пум-пум. На ініцыятыву ўжо не хапае. На касцюм Гордона Фрымана. Давайте на яго пакрыху набярэм, палову набіраем, у нас ёсць. Так. О, давайте монтировку гэтую возьмем. Она будзе палепей. Трошки. Лук. Неблагі варыянт. Але не ўпэўнены. Замарозка вельмі файная для таго, каб працягваць біць. Па тыпу замарозіў і пабег далей. Лупасіць ворага. Палепшым якасць. Таксама. Усяго таго, што ёсць. У нашым забеге зараз я шукаю лакацыю, якая будзе яшчэ дасць мне наступныя руны, бо я руны зараз збіраю, правильно? Я толькі не памятаю, дзе я на іх я не мог у іх трапіць дакладна без тэлепартацыі, і з тэлепартацыяй зараз магу. Пытанне, дзе яны знаходзяцца, бо я не памятаю дакладна. Я па тыпу нават не памятаю, як у іх трапіць. Так, монтировка у нас есть. Зараз с этим цвикадером усім накидаем. Ау. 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 Моцный цвикадер. Ну, вы поглядите. Ау. Телепортуючись, а?
Так. Там крама, я так розумію, а не тое, що я шукаю. Ну, добре, телепортуємося назад. Ну, давайте, с проклёном возьмем. Так. Зараз, калі мы атрымаем хоць любое пашкоджанне, мы памрэм. Мне трэба забіць 10 ворагаў, каб зняць гэты праклён. Ага. Гэта незначна лепей. А, не, блин. Можа ўсё ж такі замест. Вось не ведаю зараз, што браць. Ці браць гэты меч крывавы? Не, не буду. Нічого яго. Не хапае фамільяру. Вось з імі было вельмі проста. Я ніколі не збіраў двух фамільяраў адразу, таму гэта было спрашчэнне вельмі моцнае. Так, 10 ворагаў і не памерце. Вы помнілі? Тут галоўная частка не памерце. Любого ворага... О, кінжальчыкі. Яны мне вельмі падабаюцца, але монціроўка такая цудоўная зараз. Я нават не ведаю. Не, мне падаецца. Нават гэтага. Давайте возьмем их, але мы просто продадим их. Статуя короля. Вороги. Зараз будем карыстацца ўсім, што ёсць. Толькі каб не сутыкацца. Блин, там яшчэ шчыт. Так. Ау! Ён атрымаў шчыт. Ачмурэнна. Канец забега. Да праклінаўся. Так, можем новую складанасць узяць сабе. Хутенька. Так, один удар. Оу. Рукі... А што гэта крутіцца навокал яго? Падвышаная якасць. Адразу атрымалі прадмет рука караля. Вось гэта дзіда. Адразу яна. Толькі яна ж незручная, она павольная, кабзда. Не падабаецца. І звычайны шчытавік мне просто... Ой, нахрен яго. Звычайны шчытавік зараз гэта пачвара, якую не забіць літаральна. Таму што ён хутчэй падстаўляе свой шчыт да таго, як я магу яму што-небудзь зрабіць. Замахі настолькі доўгія. Жесть. Той момент, калі можа трэба лукам карыстацца. Так, давайте пакуль праз гэта. Я луком буду стрелять. Идти на алтар. Паглядзіце толькі на гэтых маленькіх чалавекаў, якія трымаюць яго. Это дакладна спасылачка на нешта, але я не ведаю што. Што? Фляга для твару. Наносіць 5 пашкоджанняў. Минус 1% пашкоджанняў атрыманых. Разбейте фласку об вашу галаву і наносячы невялічкія пашкоджанні сабе. Стварае таксічнае облако навокал вас. Навошта яно мне такое? Это, ну, абавязкова павінна быць пасылкай на штосьці. Куди нас телепортація проведе зараз? О, ні!
Новенькі. І пацукі нават да яго не дабраліся яшчэ. Я ўпэўнены, што ў яго павінны быць нейкія карысныя рэчы. Толькі стары заржавелы ключ. І разарваны ліст. Каралеўскі садоўнік. З усёй павагай, якая ў мяне да вас ёсць, следуйце вашым загадам, і вы альбо вы знойдзеце сябе ў жываце аднаго з тікс. Тікс гэта як яны пачваркі карацей, якія кроў смокчуць. Клапоў карацей. Ну не клапоў, а як яны, забыўся. Так, это наша клешч. Так, вось, клешч. Падпісана камандзір Кастейнг. Нічога дзіўнага, зусім нічога цікавага. Акрамя гэтага жакета. Добра, ключик. Ау. Новая локація? Новая локація. У сады зараз пойдзем. Оп, мы яшчэ хутенька разабраліся з першым узроўнем, таму нам даюць узнагароду. О, блін. Тое ж самае сіметрычная дзіда, вось гэтая, толькі больш высокого ўзроўня. Халера. Там просто астатнія варыянты такія сабе былі. Давайте хоць дзіда будзе. Але ніякога. Так. Клетак на новы касцюмчык Гордона Фрымена не хапае. Таму. Ну, блин, самое важное, галоўнае скінчыкі яшчэ чыняць. Прыярытэты, разумееце? Так, паляпшэнне. Няхай вось гэта будзе. Мы жадаем трошки пажыць больш. Так, адзінае, што я ідзі пагуляй звонку. Вось гэта ачыўка мне зараз. План быў на сёння паглядзець на караля. Нават да караля я не думаў, што дабярэмся. Я шчыра не думаў, што мы дабярэмся да караля. Ды і халера. Мне гэтая дзіда не падабаецца зусім. Адзінае, што ў ёй добра, гэта высокая дыстанцыя атакі. Па тыпу я б'ю, мне падаецца, больш гэтых ворагаў да мяне дацягнуцца не могуць з такой дыстанцыі. Ау! Могуць. Зачынена. 4 клеткі босаў патрэбна. Не халера сабе у вас абмежаванне. Напужаў. Так. Не хапае грошай ні на што. Доўга я тут не працягнуў з гэтай дзідай. Не залезем. А як локацыя называецца? Пачакайце-ка. Добра. Это не тая, дзе павінна быць руна, наколькі мне памяць падказвае. Ау! Нешта зазяваўся. Прыгоженька. Ось это возьмем.
Ён яшчэ яго на мяне кідае. Ау. Ау. Ой, да ідзіце нахрен. Отчепитесь. А вось ён вырашыў мне нічога не рабіць. Ну, не буду скардзіцца. Упс. Уляцеў. Я нечто заблукал. А, вось там выход, мне падаецца. Это выход? Ці не выход? Курва мухаморы. Тут нешта... Гэтая лакацыя, мне падаецца, таксама яна, ну, по тыпу не самая новая, але дадана пазней. Нататка. Папярэджванне. Не палівайце расліны. Але куды яно вядзе? Я ж не могу гэта скарыстацца? Не могу. Не палівайце расліны. Мне падаецца, альбо занадта позна ўжо для гэтага, альбо што? Ау, давайте сыйдзем адсюль. Попісана кустики. Не-не-не, пазбягаем, там же напісана, не паліваць. У нас нарэшце будзе касцюмчык Гордона Фрымана. Ёсць. І давайте яшчэ ўкінем у баночку са здароўем. Нешта зусім нейкі дурны білд у мяне зараз. Бессэнсоўны, я б сказаў. Ось гэта давайте возьмем. Мы зараз яшчэ у гэтай самай балота нейкай забяремся. А, узгадаў. Вось наш клешч. Там гаворка пра клешчэй ішла, вось яны. Ау. Оля такая... Табе не падабаецца каналізацыя? Мы пакажам табе штосьці, што ты будзеш ненавідзець яшчэ больш. Я жадаю памерці. Можна не змагацца тут, калі ласка? Санта стаміўся. Санта гэта не пацярпіць. Ау. Сур'ёзна? Ты мне ззаду стрэльнуў. Які ж вы пачварныя, а? Ну ўсё, ну і хопіць. Санта на адпачынак. Цудоўна. А складанасць мы падвышаць уже не будзем, і хутчэй за ўсё ўжо будзем скончваць. Давайте хоць скінчык на Гордона Фрымена паглядзім, як мінімум. Бо ў гульне, да, халерай, нягледзячы на тое, што мы сёння караля забілі і па тыпу прайшлі гульню, у ёй яшчэ да халеры ўсяго, яна як Хейдес. Па тыпу, пасля першага праходжання у вас толькі яшчэ, наперадзе вас яшчэ шмат чаго чакае.
Так, скінчик. Гордон Фрімен. Ось он. І яшчэ упрыгожыць сабе фрызуру. Давайте нешта больш падыходзячае. Што бы Гордону Фрімену падышло? Ось это даволі прыгожа. Ось так. Так, я пакінуў. Давайте буду глядзець, хто у нас чым займаецца. Так. Шаграэлі зараз... Пачакайце, аднавілася, ладно. Ой. Самому сабе, сам сябе пачуў. Так, Лепо зараз гуляе ў Kingdom Come Deliverance. Ватафака БЛР у Факторіо. Міхась Гареза у Супермаркет Together разам з Шаграэлем і Nine Ravens. Малаток у Deadlock. Падлоўцы у Lego Star Wars. Так, вось у нас Nine Ravens і Шаграэль. Давайте, можа, да Nine Ravens і Шаграэля тады. Давайте да іх. Дакладна давайте да іх. Паглядзім, як яны ў супермаркеце нешта... Што яны там робяць? Дайце-ка я зазірну. Кіруюць супермаркетам на траіх. Добра. Толькі што Міхась Гареза атрымаў мятлою. Добра. У шопінг мы адправімся да іх. А вам я жадаю добрага вечара. Пакуль яшчэ чакаем, пакуль будзе камп'ютар, таму галасаванне будзе недаступна. Дзе у нас... Я вас Nine Ravens'у перадам. Жадаю вам добрага вечара і пабачымся заўтра.